Сябры, з вами зноў Роман Орлоў, і сённяшняя песня, якую мы будзем разбіраць, я нават не буду яе называць, вы пазнаеце па першых гуках, па першых словах, яна звязана з такімі цёплымі, прыемнымі ўспамінамі многіх з нас, а спадзяюся, нават кожнага з нас. Сённяшнюю песню мы будзем іграць без медыятара, а на сённяшніх занятках упершыню закранем такую з'яву, як фінгерстайл. Гэта калі гук здабываецца толькі пры дапамозе пальцаў, без медыятара. Я хаджу па белым свеце і гляджу, як вы жывеце, калі трэба дапамагу, бо я ўсё рабіць магу. Хто я? Дед-парадед абышоў белы свет, а цяпер у ціхі час завітаў да вас. Хто я? Дед-парадед абышоў белы свет, а цяпер у ціхі час завітаў да вас. Вось гэтым мы сёння будзем займацца. Звернем увагу на тое, як працуе правая рука. Упершыню, як я ўжо сказаў, мы працуем з фінгерстайлам, то есть тут няма вот этих вот размашыстых рухаў, няма медыятара, у нас ёсць 3 пальцы, 4 пальцы. Тое, што на польскай мове называецца ксюк, як я недавно даведаўся, працуе у нас у якасці бас-гітарыста на 5-й струне. І 3 пальцы пад ім, кожная на струне, вось таким вот чынам стаіць, потым мы пакажам вам буйным планам. І так як бы выщипваем таким невялікім эканамічным рухам таким чынам гук. 3 пальцы акрам мізінца, яны сціснутыя разам і выкарыстоўваюцца як такая машынка для того, каб дастаць гук з 4-й, 3-й і 2-й струн. Усе адлегласці гукавыя роўныя і ў куплеце і ў прыпеве. Сыграем на гэтым прыёме всю песню. Зараз разбярем, якія нам для этого спатрэбяцца акорды. Гэта класічныя ў базавай камплектацыі до-мажор. Гэта до-мажор у базавай камплектацыі. Выкарыстоўваем толькі 4 струны. 6-ю, 1-ю не выкарыстоўваем. Фа-мажор для лянівых, але гэта звязана не толькі з тым, што мы не хочам браць бары, гэта звязана з тым, што мы выкарыстоўваем толькі тут 4 струны, 1-ю і 6-ю не выкарыстоўваем, усю песню іграем на 5-й, 4-й, 3-й і 2-й струнах. Гэта акорд фа-мажор. Потым аплікатуру проста ссоўваем на 2 лады уверх, атрымліваем акорд соль-мажор для лянівых. Выкарыстоўваем упершыню, а гэта варыяцыя акорда соль-мажор, калі мы не выкарыстоўваем поўнае барэ. Гэта звязана з тым, што, як я ўжо сказаў, нам не патрэбна ў кантэксце гэтай маёй як бы варыяцыі песні пра дзеда-барадзеда, нам не патрэбна 1-я і 6-я струна. Гэта акорд соль-мажор. До-мажор, соль-мажор. Еще раз, что тычно куплета. До-мажор, фа-мажор, соль-мажор, до-мажор, соль-мажор. И еще раз. До-мажор, фа-мажор, соль-мажор, до-мажор, соль-мажор. Резюмируем. Я хаджу па белым свеце і гляджу, як вы жывеце, калі трэба дапамагу, бо я ўсё рабіць магу. І яшчэ раз. Я хаджу па белым свеце і гляджу, як вы жывеце, калі трэба дапамагу, бо я ўсё рабіць магу. Асаблівая увага на пальцы
пальцы правой руки, потому что тут мы выкарыстоўваем фінгерстайл. Роля дзеда Барадзеда увогуле такая, конечно, вельмі значная, потому что ён для мяне ўвабраў такія рысы нейкай беларускай ніжэйшай міфалогіі, якая сярод славян вельмі развітая. Я крыху эту тэму маніторыў, калі мы стваралі цыкл дзіцячых спектакляў пра прыгоды літараў нескладовыя. Ён для мяне і лазнік, і еўнік, і лесавік, і багнік адначасова. І нейкі дух, які жыве, можа быць, у полі, у лесе, але таксама ён можа быць і дома, і гэта як такі дух беларускай зямлі. Калі ты паважаеш беларускую зямлю, вот ён табе дапамагае. А калі не паважаеш, то ён цябе знойдзе ўначы і табе не паздаровіцца. Зараз такіх персанажаў няма, іх не хапае. І зараз у гістарычнай рэтраспектыве мы разумеем, што тады, 40 гадоў назад, калі з'явіўся дзед Барадзед, гэта было вельмі важная такая з'ява для таго, каб беларусы нават у кантэксце Савецкага Саюза адчувалі сябе, альбо там ранняй незалежнасці, адчувалі сябе па-за межамі рускага культурнага кода. Павінны з'явіцца новыя дзеды Барадзеды, такія маскоты, якія будуць нагадваць беларусам, што гэта толькі іх беларускі вобраз. Таму што зараз вельмі моцны ўплыў амерыканцаў, па-ранейшаму вельмі моцны ўплыў культурны рускіх медыапрадуктаў. Патрэбна ствараць свой Марвел, свае мапет-шоу. Пераходзім да прыпева. Вось тут уже без барэ будзе абысціся складана. Ёсць такі варыянт, гэта называецца напалову барэ. Напалову барэ. Выглядае вось так. Мы пакажам буйным планам, каб не ставіць палец вось так, таму што гэта патрабуюцца такія даволі істотныя высілкі. Мы фалангу вось гэтага пальца кладзем вось так, можам нават дапамагаць суседнім пальцам, выкарыстоўваем 5-ю, 4-ю, 3-ю, 2-ю струны. Гэта акорд фа мінор. Першы акорд прыпева. Фа мінор. Другі акорд прыпева гэта до мінор. Таксама мы не ставім барэ тут такі працяглы, мы яго, гэта мае тэрмін напалову барэ. Пачнем барэ асвайваць па палавінках. Вось гэта акорд до мінор. До мінор. Потым у нас соль мажор для лінівых. Соль мажор. І до мажор. До мажор. Яшчэ одно правядзенне. Фа мінор. До мінор. Соль мажор. До мажор. З гэтай песні ўсё. Больш функцыянальных акордаў у гэтай песні мы не бачым. Таму гэта все. Для того, каб забяспечыць якасны, хуткі рост, для того, каб вы маглі сыграць, скажем, песню пра дзеда Барадзеда вельмі хутка, літаральна за некалькі дзён, я прапаную наступны алгарытм. Вы, калі ласка, стварыце відэо, дзе вы мне пакажаце першыя свае крокі у тым, як у вас атрымліваецца з фінгерстайлам. Для этого смартфон попросите кого-нибудь, альбо поставьте на штатив и буйным планом здыміце, калі ласка, як працуюць ваши пальцы правой руки. Цягам дня, 2, максимум 3 я вывучу гэты відос и дам вам зваротную сувязь. Тыя з вас, хто будуць найбольш хуткімі і спрытнымі ў дасыланні гэтых відэа, магчыма, атрымаюцца ад мяне нейкія бонусы. Скажем, один раз офлайн альбо онлайн я могу з вами позаймацца бескаштоўна. Што у вас у выніку павінна з гэтай песні атрымацца? Я хожу по белым свеце і гляджу, як вы жывеце. Калі трэба, дапамагу, бо я ўсё рабіць магу. Хто я? Дзед Барадзед абышоў белы свет, а цяпер у ціхі час завітаў да вас. Хто я? Дзед Барадзед
абышоў белы свет, а цяпер у ціхі час завітаў да вас. І у вас таксама так атрымаецца вельмі хутка. Я абяцаю.